У мяне за плячыма самая загадкавая і таямнічая цікавостка Варшавы, якую вельмі рэдка паказваюць турыстам і трапіць у якую амаль немагчыма. Варшаўскі Элізіум. У другой палове 18 стагоддзя брат караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага, князь Казімір Панятоўскі, набыў сабе кавалак зямлі з пагоркамі на беразе ракі Жураўкі, якая на сённяшні момант схавана ў калектар пад вуліцай Ксянжэнцай. І заклаў тут парк адпачынку і забавы з мноствам будынкаў у розных стылях. Былі тут і старажытна-грэцкія храмы, і кітайскія альтанкі, і галандская карчма, і дом імама з мінарэтам пры мечеці, і нават павільён, у якім князь Казімір вырошчваў малпу. Але сэрцам усяго комплексу стаў Элізіум. Схаваны пад зямлёй комплекс танеляў, карыдораў, саляў і пакояў, галоўны ўваход у які быў замаскаваны пад выглядам грота на беразе возера з вадападам. Канцэрты і спектаклі, балы і маскарады, урачыстыя вячэры і прыватныя спатканні. Элізіум быў месцам тусовак варшаўскіх селебрыці канца 18 стагоддзя. Багатая аздоба ўнутранага ўбранства, шматлікіх карыдораў і танеляў, вялікая заля для забавы захаплялі тагачасных еўрапейскіх гасцей Варшавы. На жаль, пасля смерці князя Казіміра ў 1800 годзе ўсей комплекс і ўсей парк пачалі прыходзіць у заняпад. На пачатку 21 стагоддзя з'явіліся планы па яго рэканструкцыі, але за 2 стагоддзі пуставання гэта месца абралі сабе пад жытло трытоны і кажаны. Таму справа з рэканструкцыяй рухаецца вельмі паволі. А калі хочаце даведвацца больш цікавых фактаў пра Варшаву, Польшчу і падарожжы, падпісвайцеся на мой блог і ставце падабайкі.